Добрый вечер. Дякую. Паважаныя сябры, шановныя запрошаныя госці, паважаныя чальцы Магілёўскай мясцовай рады. 8-е пасяджэнне Магілёўскай мясцовай рады грамады вучняў 9 класа. Першае скліканне аб'яўляецца адкрытым. Шановныя сябры, паважаныя чальцы рады, дазвольце мне выступіць з невялікай прамовай. Паважаныя чальцы Магілёўскага районнага камітэта. 8-е пасяджэнне Магілёўскай мясцовай рады праходзіць у той час і супадае з тым часам, калі ідзе падрыхтоўка да 18-го агульнаарганізацыйнага сходу нашай арганізацыі, што павінен прайсці ў канцы чэрвеня 2018 году. Сам з'езд павінен прайсці ў вёсцы Мікалаеўка 2, у той вёсцы, у якой мы з вами, паважаныя сябры, знаходзімся і зараз, дзе праводзяцца шматлікія мерапрыемствы Магілёўскага районнага камітэту. Мікалаеўка 2 – гэта цэнтр дзейнасці грамады ў Магілёўскім раёне і ў Магілёўскай вобласці. Шановныя дэлегаты нашага сходу, 8-е пасяджэнне Магілёўскай мясцовай рады павінна сёння разгледзець толькі адзін пункт у павестцы дня. Гэта стварэнне адмысловага Мікалаеўскага вестніка, дадатку да газеты «Вестнік грамады вучняў». Па нашых планах, па меркаваннях дэлегатаў і астатніх і кіраўніцтва аб'яднання, сам дадатак павінен будзе выходзіць адзін раз у месяц. Ён будзе адлюстроўваць дзейнасць грамады вучняў, менавіта ў Магілёўскім раённым камітэце. І, на маю думку, паважаныя сябры, і я спадзяюся на вашу думку, магілёўскі дадатак да грамадаўскай газеты дапаможа папулярызаваць дзейнасць Магілёўскага камітэта, арганізацыі у напрамку ўсёй грамады вучняў, дапаможа расказаць усім астатнім, усім чальцам аб'яднання, арганізацыі пра дзейнасць чальцоў Магілёўскага раённага камітэта. Дякую. Паважаныя дэлегаты, дазвольце перайсці па галасаванні па павестцы дня. У павестцы дня сённяшняга пасяджэння адзін пункт. Гэта стварэнне дадатка ў газеце «Вестнік грамады вучняў» пад назвай «Мікалаеўскі вестнік». Прашу вас, паважаныя дэлегаты, выказаць свае меркаванні, хто выступае з некаторымі дадаткамі да гэтай павесткі дня і да пункта. Няма пажаданняў, няма заўваг. Тады, паважаныя чальцы Магілёўскай мясцовай рады, прашу вас галасаваць. Хто за тое, каб стварыць дадатак у газеце «Вестнік грамады вучняў» пад назвай «Мікалаеўскі вестнік» з выхадам адзін раз на месяц, прашу падняць рукі. Прашу опусціць. Хто супраць? Няма. Хто ўстрымаўся? Няма.
Адзінагалосна дзякуй. Паважаныя сябры, дазвольце мне 8-е пасяджэнне Магілёўскай мясцовай рады грамады вучняў аб'явіць закрытым. Дзякуй вам за сённяшнюю невялікую